Лукашенко ў 90-х падняў беларускую прамысловасць з кален. Гэта кажуць прыхільнікі дзейнай улады і шмат у чым яны маюць рацыю. Што ж у выніку пайшло не так і ці настолькі айчынная прамысловасць дэградавала, як гэта паказваюць многія незалежныя эканамісты. Пра міфы і рэчаіснасць актуальнага стану беларускай прамысловасці мы пагаворым з інсайдерамі ў сённяшнім выпуску перадачы «Шчыра кажучы». Я Арына Маліноўская і мы пачынаем. Калі ён прыйшоў да ўлады, праз буквально 2 месяцы быў апублікаваны яго план пераўтварэння эканомікі, і гэта быў вельмі рынкавы план. В начале 2000-х годов даже мазовские директора так иногда на планерках подшучивали, что МАЗ останется, будет называться Минский автобусный завод. Вот за что мы, шахтеры, не мы, наши предшественники в 90-х годах там касками стучали, отстояли, все это у нас отжимается, забирается потихоньку, и тут переделов нету, и дна нету. 1994 год. З моманту незалежнасці беларуская эканоміка ў няспынным піке. Новаабраны прэзідэнт Александр Лукашенко, вядомы сваімі рэфарматарскімі поглядамі, рыхтуецца перавесці эканоміку на рынкавыя рэйкі. Для гэтага пачынаюцца перамовы з міжнародным валютным фондам, а ў якасці прэм'ер-міністра ў Менску разглядаюць знанага расійскага рэфарматара Ягора Гайдара. Калі ён прыйшоў да ўлады, праз буквально 2 месяцы быў апублікаваны яго план пераўтварэння эканомікі, і гэта быў вельмі рынкавы план. Ён мне вельмі падабаўся, і я ўжо думаў, што праз пару год мы зажывём як нармальная краіна. Але ўсё пайшло іншым шляхам. У 96-м годзе эканоміка зноў пачала расці, а ў 97-м шэраг галінаў прамысловасці перавысіў узровень 80-го года ў аб'ёме вытворчасці. Агулам эканоміка ў тым годзе вырасла на 10%, пасля няспыннага падзення і стагнацыі першых гадоў незалежнасці. Эканаміст Леў Марголін лічыць, што гэта была заслуга Александра Лукашэнкі. Ён такімі, у некаторым сэнсе, дыктатарскімі метадамі, але падняў прамысловасць, заставіў яе працаваць, і тады моцным такім потокам, моцнай плынню пайшлі беларускія аўтамабілі, лядоўні, тэлевізары, перш за ўсё вядома на расійскі рынок. У сваёй тагачаснай справаздачы Міжнародны валютны фонд назваў асноўную прычыну гэтага скачка. А менавіта тое, што ў 96-м і 97-м годах Лукашенко і Ельцин падпісалі 2 саюзныя дамовы. Крэмль адкрыў Лукашенку доступ да тамтэйшай дзяржаўнай замовы. Лукашенко актыўна ездзіў па расійскіх рэгіёнах, заключаючы дамовы пра супрацу. Хуткая рэакцыя прапановай беларускіх прадпрыемстваў на павелічэнне ўнутраных і замежных замоваў у 1997 годзе стала магчымай у выніку прастойваючых і збольшага нераструктурызаваных магчымасцяў прамысловага сектару. Пад дзяржаўным кіраваннем прадпрыемствы не зараблялі на абнаўленне абсталявання. Аднак ад прыватызацыі ўлады, на думку шмат якіх адмыслоўцаў, адмаўляліся з палітычных прычынаў. Па-другое, Лукашенко ў канцы 90-х планаваў пазмагацца за крэсла ў Крамлі. Таму разглядаў беларускую эканоміку як кароткатэрміновую вітрыну сваіх поспехаў для Расіі. А доўгатэрміновае яе развіццё было менш прыярытэтнае. Але гэта было такі шлях, які не мог працягвацца вельмі доўга. Бо вытворчасць, прамысловая вытворчасць у прыватнасці, яна патрабуе пастаянных інвестыцый. Іх забяспечвалі за кошт унутраных крыніцаў, банкаўскіх крэдытаў і субсідыяў з дзяржаўнага бюджэту. Да 2012 года сярэдні тэмп росту прамысловасці трымаўся на ўзроўні 9% штогод. Зношнасць абсталявання з 67% у 96-м знізілася да 42% у 2018-м. Але за гэтыя гады доля стратных прадпрыемстваў павялічылася з 10% да 22%, а рэнтабельнасць прыбытковых не перавышае 8%. Мадэрнізаваныя заводы з цяжкасцю разлічваюцца за шмат мільёнамі крэдытамі і пазыкамі. Платили достаточно мало, простои постоянные были, то есть людей вместо того, чтобы работать, там отправляли стеклить крышу там, и прочее. Но потом как-то наладилось. Ну, опять же, это, если брать так, все наши предприятия, они, в принципе, все так работали. Вот разговаривая с белазовцами, я то же самое, такую же картину видел, то есть, что у нас то появляются заказы большие, там набираем рабочих постоянно, то есть вот увеличиваем количество рабочих, зарплаты растут, потом заказ этот выполнен, новых заказов нет, людей начинают увольнять. И вот так вот оно постоянно, то есть там 2-3 года лучше,
потом 2-3 года хуже. Адмыслоўцы называюць той перыяд, калі Лукашенко пачаў ратаваць беларускія заводы пасля развалу СССР напампоўваннем эканомікі грашыма дзеля мадэрнізацыі. То бок нават запусцілі друкарскі станок, каб укласці грошы ў развіццё прамысловасці. 6 гадоў таму Лукашенко ў інтэрв'ю сербам прызнаўся, колькі каштавалі дзяржаве инвестиции ў вытворчасць. Я думаю, где-то под 120-130 миллиардов долларов за 20 лет мы инвестировали в нашу экономику. Гэта сталася асноўнаю прычынаю трохразовай дэвальвацыі нацыянальнай валюты ў 2011 годзе. Заводы разгрузілі склады, але пасля таго абвалу заўважна запаволіўся рост прамысловых аб'ёмаў вытворчасці і спынілася развіццё галіны. А было ў яго два іншых шляхі. Ён мог пайсці, скажем так, па шляху Китая. Гэта значыць не рабіць прыватызацыю, не рабіць наогул нічога з гэтымі дзяржаўнымі монстрамі, адпусціць іх такое свабоднае плаванне, каб яны, калі выжывуць, не выжывуць, і адначасова даць зялёнае святло прыватнаму прадпрымальніцтву. Гэта быў адзін шлях. Мог быць іншы шлях, мог быць шлях Украіны, Расіі, Прыбалтыкі. Гэта шлях прыватызацыі. Там ужо як бы яна пайшла, гэтая прыватызацыя, ну, сказаць цяжка. Шлях прыватызацыі Лукашенко адмаўляе цалкам. Ён прызнаваўся, што яму неаднойчы прапаноўвалі прыватызаваць прадпрыемствы. 2 гады цягнуліся перамовы пра аб'яднанне з расійскімі прамыслоўцамі МАЗу і КАМАЗу. Думалі стварыць холдынг на парытэтных умовах. Паралельна ішла гаворка пра аб'яднанне Гомсельмашу з Россельмашам. Аднак у апошні момант Лукашенко адмовіўся. Денег нет. Технологии хуже, чем на МАЗе, потому что МАЗ – конкурентная продукция. Она продается не хуже, чем КАМАЗ, если в равные условия поставить. Мы модернизировали один раз это предприятие, сейчас ведем углубленную модернизацию. У 2013 годзе МАЗ сапраўды яшчэ працаваў з прыбыткам. Потым цягам 6 гадоў быў стратным. Па выніках 2020 года аўтамабільны гігант нарэшце выйшаў у плюс, але яго чысты прыбытак склаў усяго каля 58 тысячаў долларов. В России была разработана стратегия развития автопрома. Это такое любимое дитя Путина. Автопром. В России должен быть грузовик российский, там 90 с чем-то процентов рынка, а остальное на импорт, в том числе на МАЗ. И мы видим, что они тут, 2001 год сейчас начался, 2020 закончился, в целом, в основном, они эту стратегию реализовали. Вот КАМАЗ продал в 2020 году в России 27 768 грузовиков, занял 37% рынка, на первом месте. МАЗ на 7-м месте, его опередили Скания, его опередила там МАН. В России. МАЗ на его рынке традиционном, как это принято говорить, продал в прошлом году 3729. Знаете, сколько МАЗ производил в 2006 году, пока в 2007 году в смену? 105 машин. В сутки, по-моему, да? То есть это месяц работы. Паводле афіцыйнай інфармацыі, летась МАЗ выпусціў з канвееру 10 762 адзінкі тэхнікі. Але якой менавіта не ўдакладняюць. То бок, акрамя грузавікоў, тэарэтычна гэта могуць быць аўтобусы, прычэпы ды іншая тэхніка. В начале 2000-х годов даже мазовские директора так иногда на планерках подшучивали, что МАЗ останется, будет называться Минский автобусный завод. Автобусы очень хорошие. В принципе, давно в мире посчитано, то есть, чтобы грузовому такому автомобильному предприятию существовать, он должен производить там больше 100 тысяч машин в год. Улады спрабавалі самастойна мадэрнізаваць цэлыя галіны вытворчасці – скураную, ільняную, дрэваапрацоўчую, лёгкую прамысловасць. Гэтак у дрэваапрацоўванні з 2007 года уклалі каля 4 мільярдаў долараў. Палова з прадпрыемстваў дрэваапрацоўвання, якія падтрымлівала дзяржава да мадэрнізацыі, яшчэ працавалі ў плюс. Па выніках 2020-го Светлагорскі цэлюлозна-кардонны камбінат зарабіў мінус 72 мільёны рублёў. У мінусе і астатнія. У мастоў дрэву 16,5 мільёнаў чыстай страты. У Івацевіч дрэву 65 мільёнаў. На гэтых прадпрыемствах вісяць шматмільённыя запазычанасці па крэдытах, а дзяржава да сёння дапамагае за кошт бюджэту іх выплачваць. Мы не видим обещанного эффекта от ранее оказанной государственной поддержки в полном объеме.
Нам нужны предприятия, которые живут без постоянной подпитки из госбюджета. Таким образом, мы привыкли забирать деньги учителей и врачей и направлять их туда, где они должны зарабатываться и наоборот направляться в бюджет. А тым часам расце знос абсталявання на іншых прадпрыемствах. Былыя работнікі МТЗ распавядаюць, што там дасюль працуюць на станках 60-70-х гадоў. Новага абсталявання з'яўляецца няшмат. И як вынік пагаршаецца якасць прадукцыі. Во-первых, квалификация рабочих. Без нормальных зарплат люди хорошо работать не будут. Оборудование, опять же, на изношенном оборудовании ты качественную деталь не сделаешь. Ну и основное – это нарушение этих процессов. Даже в сварочном деле нарушалось все, что можно. Лукашенко не рассказал, что вялікія працоўныя калектывы заводам не патрэбныя, але пры гэтым масавага скарачэння не дазваляе. Во-первых, ряд предприятий, особенно в регионах, переходят на неполную рабочую неделю. Да и в Минске тоже вот в начале, по-моему, года Минский мясокомбинат там устанавливал 4-дневную неделю. Строительные, скажем так, дорожники знают уже, в общем-то, как бы неполную рабочую неделю. Поэтому это, естественно, сказывается и на их заработки. У сакавіку сярэдні заробак у прамысловасці склаў 1435 рублёў. Гэта толькі на 3,5% вышэй, чым сярэдні па краіне. Лідаруюць паводле заробкаў больш за 2000 рабочыя ў горназдабыўчай, нафтаперапрацоўчай і хімічнай вытворчасцях. Пра свае заробкі і прэміі нам распавялі былыя работнікі МТЗ і Беларуськалію, заводаў, якія працуюць з прыбыткам. На 50 и 60-летие там завода подарили людям полотенца вместо премий. Ну вот, если старые рабочие, да, говорят, что раньше большие премии давали к юбилейным датам предприятия. А в тот год вместо этого там построили фонтан и выдали людям там полотенце, еще какая-то мелочь там. И я помню, когда шел с предприятия, и все эти полотенца просто в этом фонтане плавали. То есть обиженные люди просто выкинули вот эти подарки заводские прямо в фонтан. В моей бригаде, где я вообще начал работать, там зарабатывали до $4000 в месяц доходила зарплата. Как бы, самый такой хороший год. К тому времени, как я ушел, уже упали зарплаты. На хорошем комплексе, может, около $2000 там где-то получил бы. На проходческих комбайнах постоянно идет забирание, увеличение нормы, и зарплаты падают и не догоняют. Вот за что мы, шахтеры, не мы, наши предшественники в 90-х годах там касками стучали, отстояли, все это у нас отжимается, забирается потихоньку, и тут переделов нету, и дна нету. Александр, шахтер, які на знак пратэсту пасля выбараў 2020 года адмовіўся паднімацца з шахты, закончыўшы змену. На Беларуськаліі, дзе адны з найлепшых заробкаў, самая вялікая колькасць работнікаў, якія падтрымалі стачку, каля 100 чалавек. Яшчэ столькі ж набярэцца з іншых заводаў. Гэтая сіла пакуль замалая, каб улады да яе прыслухоўваліся, лічаць адмыслоўцы. Таму і на агульным стане прадпрыемстваў стачкі не адбіліся. А вось прадстаўнікі ўладаў маюць усе магчымасці, каб кіраваць рабочымі. Нашы суразмоўцы лічаць, што з гэтай прычыны Лукашенка да апошняга трымаецца за вялікую колькасць стратных дзяржаўных прадпрыемстваў. Ну, па-першае, захаваць электарат. Па-другое, Лукашенко ведае толькі адзін спосаб кіравання людзьмі. Гэта спосаб армейскі, праз арганізаваныя нейкія такія падраздзелы. І мы бачым, што ён вельмі так адносіцца да буйных прадпрыемстваў, бо, канешне, калі, скажам, на нейкім заводзе працуюць 6000 чалавек ці 10 000 чалавек, кіраваць ім праз кіраўніцтва прадпрыемства лягчэй, чым дробнымі прадпрымальнікамі. І гэта пацвярджаецца яшчэ і тым, што мы бачым рэальныя захады, якія робіць Лукашенко для таго, каб падпарадкаваць сабе і дробных прадпрымальнікаў. Вось нагадаю пра тое, што некалькі месяцаў таму Лукашенко аддаў загад стварыць прафсаюзныя арганізацыі на прыватных прадпрыемствах. Гародні Азот – адно з прадпрыемстваў, да якога больш за 13 гадоў нібыта шукаюць інвестара. На гэтае месца разглядаўся расійскі «Газпром», індыйскія і кітайскія кампаніі, але запланаваны азотны комплекс коштам $1 мільярд дасюль не пабудаваны.
Якія цяпер умовы працы на найбуйнейшым прадпрыемстве хімічнай прамысловасці Беларусі? Мы пагутарылі з Алексеем Сідарам, які 5 гадоў адпрацаваў на прадпрыемстве і звольніўся пасля выбараў. Як вы ацэньваеце цяперашні тэхнічны стан завода, ягоны тэхналагічны ўзровень? Когда я еще работал на предприятии, это была такая постоянная частая практика, что у нас что-то выходило из строя, ломалось. Это чуть ли не каждую неделю это было. Хороший период только был, когда прошел ремонт, то там, да, оборудование еще нормально работало, может, месяц, и потом все. У нас поломки происходили постоянно была загазованность, были какие-то перебои оборудования. Собственно, вот по этой причине я отказался работать, и за это меня, можно сказать, и уволили. Я как бы увидел, что 26-го не присоединилось к нам то количество людей, которое хотелось бы увидеть. Ну и 27 числа я не нашел ничего лучше, чем в ночь прийти на смену. Я пришел, вижу поломку, говорю, я в таких условиях работать не собираюсь, я не обязан, ссылался на пункты инструкции. Потому что мне сказали, ничего не знаю, я твой начальник, я тебе приказываю, ты можешь принять ее, но с нарушением. Я говорю, нет, написано, что я могу не принимать. Нет, тогда собирайся вечером, уходи. Я говорю, никуда я не пойду. Охрана приехала, все, взяли, посадили в машину, вывезли за проходную, там написал бумагу, составили протокол именно о том, что меня вывели с территории завода, поставили туда прогул и вызвали нового работника. То есть меня выгнали, поставили прогул, и за это меня уволили. А ці правда, што на Гродна-Азот прыехалі працаўнікі з іншых заводаў? Што яны там рабілі? Да, ну как они, ну люди узнали, когда к ним в цеха пришли эти ребята, ну то есть их же должен кто-то учить, ну то есть назначали людей, естественно, многие отказывались их учить, потому что что это такое? Вы выгнали человека, прислали нового, вы также потом меня выгоните. Для чего мне его учить? Вы что, и для меня замену так быстро найдете? То есть, ну, так не канало. Людям это не нравилось. По итогу им просто давали инструкции, они там как будто, да, читали. Им дали жилье и отпочинок, так скажем. Они там вечером выпили, утром пришли на проходную, их остановила наша доблестная охрана, зафиксировала превышение алкоголя и отправили их домой. На заводе вы працавалі 5 год, але вось у першы год з вами здарылася некая ситуация. Там распавядзіце об этом. Ну, там и не в первый год, и там, я говорю, это можно рассказывать постоянно, но в первый год, да, это было такое, сломался насос, резко был выброс аммиака, я одеваю противогаз, иду его восстанавливать, и я понимаю, что коробка противогаза, ну, то есть все съела, я просто уже начинаю дышать чистым аммиаком, это все идет в глаза, я уже не видел, где там вентиль, что крутить, я просто на ощупь закрыл, остановил, выбежал, просто глаза красные, умылся водой, и все говорят, ну, с посвящением тебе. А я подумал, ничего себе посвящение. А гэта так часто бывает, что никто не здзіўляецца? Да, это примерно частое явление, что вот я говорю, все просто отреагировали, ну, все, с почином тебя, молодец, остановил насос, увидел, что это такое. А колькі вы зарабляли на заводе? Когда работал, у меня была зарплата где-то 1000-1100 рублей. У нас есть целая куча надбавок вот, за вредность, за стаж. И из этого выходит такая красивая зарплата. То есть если голый оклад, то она, конечно, меньше. И каждый раз, когда в новостях идет новость, что вот на заводе повысили зарплату на 10-15%, это все фикция. Это просто красивая картинка. На самом деле вам повышают тариф, а надбавки в это же время убирают. И то есть примерно зарплата остается на том же уровне. И по итогу она как-то уже и не такая высокая по сравнению со всем городом. То есть, ну, что, те же грузчики там в Европе около 1000 там будут получать, а я тот, который буду бегать по опасному производству, буду получать 1000-1100. Гродно-Азот — это уже не то место, на которое надо рваться. Я говорю, за те деньги, которые там платят, там надо зарплату уже, наверное, повышать сразу на 50%. Вот тогда это, может быть, как-то привлечет туда людей. Когда ты пойдешь туда работать за, $400, ну, это разве стоит того, чтобы гробить свое здоровье? Нет, проще уже, как сейчас делают многие, уезжают в Польшу. Дякую за шчырую гутарку. Вам также спасибо.
Чарговыя допыты ключавых удзельнікаў актуальных палітычных падзей у праграме «Шчыра кажучы» вы можете паглядзець таксама на Smart TV і ў групах Белсату, на Ютубе ды ў сацыяльных сетках.